Альтернатыва для Нямецчыны паспрыяла рэжыму Лукашэнкі, можна так сказаць. Дэпутаты ад гэтай партыі скіравалі нямецкаму ўраду запыт наконт фінансавання фонду Байсол з федэральнага бюджэту краіны. Цікавяцца яны і аб'ёмамі дзяржаўных выдаткаў на былых беларускіх палітвязняў, якія цяпер у Нямецчыне. Кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак лічыць такую ўвагу дзіўнай, асабліва з улікам таго, што адзін з дэпутатаў АФД Юрг Дорнаў трапіў у скандал праз выкарыстанне працы беларускіх палітычных вязняў на ўласным прадпрыемстве «Цыбулька-Бел» у Гудах Лідскага раёну. Сёлета ў сакавіку гэтае аграрнае прадпрыемства апынулася пад санкцыямі еўразвязу. Сувязі рэжыму Лукашэнкі з ультраправаю нямецкую партыяй пацвярджае і візіт у Менск гэтай вясной яшчэ аднаго яе чальца Ульрыха Зінгера. Год раней ён жа быў з візітам у Расіі, дзе назіраў за прэзідэнцкімі выбарамі. Ну і, уласна, абмяркуем гэтую тэму з Андрэем Стрыжаком, сузаснавальнікам фонду Байсол, які ўжо цяпер на сувязі з нашай студыяй. Вітаем вас. Прывітанне. Добрый вечер, сябры. Андрэй, як, уласна, вы ацэньваеце гэты запыт альтэрнатывы для Нямецчыны ва ўрад нямецкі? Ці лічыце гэта спробай дыскрэдытаваць дзейнасць Байсолу? Мы даведаліся пра запыт літаральна сёння, хаця насамрэч гэта ўжо трэці запыт фактычна. Першы адбыўся яшчэ на пачатку года, калі альтэрнатыва для Нямецчыны задала шмат пытанняў наконт таго, як нямецкі ўрад супрацоўнічае з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Агульная колькасць пытанняў было 20, і акрамя Байсола яшчэ АФД цікавілася тым, ці ваююць немцы ў складзе палка Каліноўскага, і калі ваююць, то ці заведзены на іх крымінальныя справы, таму што паводле нямецкага заканадаўства такія дзеянні павінны быць трактаваны як крымінальнае злачынства. Акрамя гэтага таксама былі пытанні і пра офіс Светланы Ціхановскай, ягоную сувязь з палком Каліноўскага, з Байсолам, якім чынам уладкаваная вся сістэма дапамогі. Так што я думаю, што гэты візіт, які быў агучаны толькі што у сюжэце перад тым, як я пачаў распавядаць, ён, думаю, звязаны неяк з гэтымі дзеяннямі партыі альтэрнатыва для Нямецчыны, якая, на мой погляд, працуе зараз гэтымі запытамі на карысць крамлёўскага і мінскага рэжымаў. Можна гэта звязваць у тым ліку з сувяззю аднаго з дэпутатаў ад федэральнай землі Саксонія, Йоргам Дорнау, які мае бізнес у Лідскім раёне. Цыбулька-Бел, як вядома, рабіў пра гэта расследаванне партала Reform News. То тут якія інтарэсы, уласна, у альтэрнатывы для Нямецчыны? Навошта падаваць такі шырокі спектр пытанняў да ўраду, ну, калі гэта, ў прынцыпе, абсалютна іншая знешняя палітыка? Я думаю, што адна з задачаў, якая зараз стаіць перад гэтай партыяй, гэта нарошчванне сваіх сілаў і далучэнне да сябе новых нейкіх прадстаўнікоў і праца з рознымі катэгорыямі людзей, якія могуць быць пакрыўджаныя альбо мець пытанне да таго, як фінансуюцца ўвогуле праграмы ў Нямецчыне. І гэта вельмі лёгка прадаецца, што вось у нас тут нейкае недафінансаванне ўнутры нямецкіх праграмаў, тым часам нямецкі федэральны ўрад фінансуе нейкія незразумелыя арганізацыі ў нейкіх незразумелых краінах, навошта гэта ўвогуле патрэбна. Гэта абсалютна стандартны папулісцкі падыход задаваць такія пытанні, і я бачу, што тое, што зараз робіць партыя альтэрнатыва для Нямецчыны, гэта спробы запаволіць, заблакаваць, замарудзіць не толькі дапамогу беларускім дэмакратычным сілам, але і ўвогуле працу нямецкага парламента як такога, таму што там дастаткова шмат розных спробаў робіцца такога кшталту, каб адцягнуць увагу ад нейкіх дастаткова важных рэчаў, такіх як, напрыклад, падтрымка Беларусі і Украіны ў гэтым всім кантэксце. Ну і плюс мы бачым, што, канешне, цесная сувязь альтэрнатывы для Нямецчыны і некаторых яе дэпутатаў і сяброў з рознымі структурамі беларускімі і тым ліку і дзяржаўнымі і бізнесамі, якія ладзяцца на тэрыторыі Беларусі. Ну, канешне ж, кажуць пра тое, што тут можа быць дастаткова выразны канфлікт інтарэсаў паміж іх дзяржаўнай пазіцыяй, паміж тым, што яны павінны адстойваць нямецкія інтарэсы, ну і ўласныя бізнес-інтарэсы. Яны тут уваходзяць яўна ў канфлікт. Ну, а ці, уласна, атрымаецца нашкодзіць беларускай грамадзянскай супольнасці, ці толькі замарудзіць працэс у парламенце, так, на вашу думку, ці скароціцца фінансаванне беларускіх ініцыятываў, як увогуле будуць адбывацца ўзаемаадносіны з беларускімі дэмакратычнымі палітыкамі і нямецкімі палітыкамі?
На сённяшні дзень я бачу два важных момента. Першы гэта тое, што той аб'ём інфармацыі, які прадстаўляецца зараз нямецкім урадам у Бундестагу дэпутатам па запыце, ён носіць мінімальны характар. Калі пачытаць афіцыйную справаздачу, якая выйшла на сайце Бундестага, то там дастаткова дакладна прапісана, што урад не прадстаўляе інфармацыю пра тыя арганізацыі, з якімі мы супрацоўнічаем. А Байсол у дадзеным выпадку меў фінансаванне ад аднаго з нямецкіх фондаў Erinnerung für Verantwortung Zukunft на дапамогу беларускім ініцыятывам. І вось гэта інфармацыя не трапіла у рукі тых людзей, якія тэарэтычна могуць мець нейкія дрэнныя намеры карыстання гэтай інфармацыі. Акрамя гэтага ёсць сітуацыя іншая, што нямецкі ўрад дапамагаў і дапамагае беларускім палітзняволеным. І вось там сітуацыя з адказам троху іншая, таму што у афіцыйным справаздачы указана, што нямецкі ўрад даў адказ у форме для службовага карыстання, але таксама я так разумею, што гэты адказ не ўтрымліваў у сабе нейкіх персанальных дадзеных людзей, якія атрымалі дапамогу. Прынамсі так гэта выглядае з агульнай логікі дакумента. Так што казаць пра тое, што гэта несе нейкую непасрэдную пагрозу для нейкіх людзей зараз складана, але у любым выпадку гэта сітуацыя, якую мы не зусім кантралюем. Гэта іншая краіна, гэта іншыя законы, гэта заканадаўцы і ўрад. Калі казаць пра тое, ці паўплывае стратэгічна генеральна на пазіцыю нямецчыны адносна падтрымкі Беларусі, я думаю, я спадзяюся, што ёсць кааліцыйны ўрад і ёсць кансэнсус у партыях, якія ўваходзяць яго. Нагадаю, што альтэрнатыва для нямецчыны не ўваходзіць у кааліцыйную структуру. Дык вось кааліцыя мае дакладную пазіцыю наконт Беларусі і яе падтрымкі. І я спадзяюся, што нямецкі ўрад будзе працягваць гэтую пазіцыю, будзе падтрымліваць беларусаў у змаганні з дыктатурай. Таксама вось з гэтага адказу Бундестагу дэпутатам альтэрнатывы для нямецчыны стала вядома, што на праект, які ажыццяўляе Байсол, было вылучана 95 тысяч еўраў. Ці гэтая сума канчатковая? Што можна сказаць? Так, гэты праект рэалізуецца, і з тых адкрытых дадзеных, якія там ёсць, можна бачыць, што ён будзе рэалізаваны да гэтага лета. Вось уже фактычна у нас ён скончыўся. За гэты час мы якраз таки, дзякуючы гэтаму праекту, падтрымлівалі беларускія ініцыятывы, абвяшчалі конкурсы падтрымкі гэтых ініцыятыў, атрымалі вялікую колькасць заявак, і гэтыя ініцыятывы рэалізуюцца. Так што, калі казаць пра суму, то фактычна яна атрыманая, тут няма ніякіх пытанняў з тым, што ёсць нейкія перашкоды з рэалізацыяй гэтага праекта. Праект рэалізуецца, ён уже фактычна скончаны, зараз этап справаздачы. Так што, па вялікім рахунку, гэтая атака пакуль ніяк не паўплывала на фінансавую падтрымку беларускай грамадскай супольнасці ў нашай асобе. А куды гэтыя грошы пойдуць, гэтыя 95 тысяч? Яны ўжо вытрачаныя, выдаткаваныя на падтрымку беларускіх ініцыятыў. У нас быў конкурс, куды людзі маглі адпраўляць свае конкурсныя заяўкі, ён быў адкрыты. Было атрымана дастаткова шмат добрых ідэй, яшчэ больш мы атрымалі. І гэта наўпроставая падтрымка арганізацый грамадзянскай супольнасці, якія рэалізуюць свае невялікія праекты па падтрымцы, у тым ліку і палітзняволеных, і па падтрымцы розных катэгорый людзей рэпрэсаваных, па падтрымцы беларускай культуры. Так што гэта дастаткова шырокі спектр арганізацый, якія атрымалі гэтую падтрымку. Падрабязней можна чытаць у навінавым блоку на нашым сайце baysol.org. Мы справаздачымся пра тое, як адбываюцца нашы грантавыя конкурсы, якія іх рэзультаты, якія праекты былі падтрыманыя з тых, пра якія можна казаць, безумоўна, таму што частка з іх робіцца без афішавання таго, што фінансаванне атрымана ад нашай арганізацыі з меркаванняў бяспекі. Адметна, што пытанне да празрыстасці дзейнасці фондаў паўставалі і таксама ў беларусаў, і ў беларускіх дэмакратычных колах. Што б вы на гэта адказалі, як бы вы, магчыма, яшчэ раз патлумачылі нашым гледачам, як адбываецца працэс справаздачы ў вашай арганізацыі, дзе можна з ім азнаёміцца не толькі аб праектах, пра якія вы кажаце, но і агулам аб дзейнасці арганізацыі, вылучэнню сродкаў палітвязням?
Агулам трэба заходзіць на наши сацыяльныя сеткі і на сайт байсол.орг. Мы дастаткова падрабязна пішам пра тое, што мы робім, чым мы займаемся, якім людзям дапамагаем. Гэта частка нашага камунікацыйнага плану. Мы ўвесь час інфармуем грамадства пра тое, колькі мы людзей эвакуявалі за месяц, якім людзям мы дапамаглі. І справаздачу мы публікуем штомесяц. У ёй даюцца агульныя лічбы па тым, колькі было падтрымана збораў, колькі было ажыццёвлена эвакуацыі і іншых дзеянняў па дапамозе людзям. Так што, адным словам, калі казаць пра празрыстасць і пра транспарэнтнасць таго, што мы робім, то мы, канешне ж, справаздачымся перад грамадствам першую чаргу. Другую чаргу мы справаздачымся перад дзяржавай, перад Літоўскай рэспублікай, дзе мы зарэгістраваны і штогод здаем фінансавую і наратыўную справаздачу пра тое, што зроблена фондам. Ну і, безумоўна, мы справаздачымся перад структурнымі інстытуцыйнымі фундацыямі, якія нас падтрымліваюць. Гэта самыя розныя фундацыі з розных краінаў, з розных міждзяржаўных аб'яднанняў, якія падтрымліваюць нашу працу. Плюс асобна трэба падкрэсліць, што мы удзельнікі міжнароднага гуманітарнага фонда, які створаны пад эгідай Святланы Ціхановскай. Дзякуючы яе намаганням удаецца знаходзіць рэсурсы на фінансаванне разовых выплат для палітзняволеных. І таму вось першыя нейкія грошы, якія палітзняволены атрымлівае пасля выхада, пасля эвакуацыі, гэта якраз такі грошы на дзяржаў, якія салідарна ўключыліся. Гэта ў першую чаргу дзяржавы Паўночнай Еўропы, але і не толькі. Гэта вельмі шмат дзяржаў ўжо падключылася да гэтага фонда. І дзякуючы ім якраз таки мы можам быць упэўнены і мець гарантыі на тое, што до конца года, прынамсі, мы можам зрабіць гэтыя разовыя выплаты у той колькасці людзей, якія зараз выходзяць з турмы. Так што гэта такі шматузроўневы характар мае гэтая справаздачнасць. І адзінае, што я павінны абавязкова падкрэсліць, гэта тое, што калі заходзіць пытанне пра тое, ці мы робім выбар паміж празрачнасцю, паміж празрыстасцю і паміж бяспекай, то заўсёды баланс будзе ў нас у бок бяспекі. Андрэй, дзякую вялікі за працу і за размову. Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду Байсол, быў з намі на відэасувязі.